і сестра, хай Святий Дух єднає нас, бо кожний чоловік, брат і сестра. Откриє в серці на подих духа, как кожний звірай мог Бога послухать. Откриє в серці на подих духа, как кожний звірай мог Бога послухать. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, подчас гэтай святой мши мы молимся за померлых Романа Суданика год после смерти, померлого Романа Казацкого, за померлую Викторию Лабун 30 годов после смерти. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли сложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анgelов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амен. Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амин. Молимся. Боже, Ты все наказы святого закону засновал на любови до Тебе и ближних. Дай нам силы завсёды виконувати Твою волю,
каб мы могли досягнуть життя вечного, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання книги мудрості. Бязбожніки казали сабе: «Зробім пастку на справядлівага, бо ён бескарысны для нас і працівіцца нашим учынкам, дакарае нас у грахах супраць закону, вінаваціць нас у грахах супраць нашага выхавання. Пабачым, ці праўдзівыя словы ягоныя, і праверым, што будзе пры сконе ягоным. Бо калі справядлівы гэта Сын Божы, то Бог абароніць яго і вырве яго з рукі праціўнікаў. Праверым яго знявагаю і мукаю, каб пазнаць яго лагоднасць і выпрабаваць яго цярплівасць. Асудзім яго на ганебную смерць, бо, як ён кажа, паклапоцяцца аб ім». Гэта Слова Божае. Падтрымлівае Пан маё жыццё. Падтрымлівае Пан маё жыццё. Уратуй мяне, Божа, сваім імем, і судзі мяне сваёю моцай. Божа, пачуй мою молитву, выслухай словы моих вуснаў. Падтрымлівае Пан маё жыццё, бо супраць мяне паўсталі чужынцы, шукаюць магутныя майго жыцця. Яны не маюць Бога перад сабою. Падтрымлівае Пан маё жыццё. Вось Бог дапамагае мне, Пан падтрымлівае маё жыццё. Я добраахвотна прынясу Табе ахвяру, падзяку Твайму імені, Пане, бо яно добрае. Падтрымлівае Пан маё жыццё. Читание послания святого апостола Якуба. Умилованное. Где зайдрость и сварливость, там безладие и усялякая лихая справа. А мудрость, якая приходит звыш, найперв чистая, потом миролюбная, лагодная, покорливая, полная милосердности и добрых плодов, бессторонняя, некриводушная, а плод справедливости сеють у спокої тих, хто чинить спокої. Откуй у вас війни і змагання, не інакш, як з прагнення ваших, які змагаються у частках тіла ваших. Прагнете, а не маете, забиваете, а не заздростите, и не можете отрымливать. Змагаете и воюете, не маете с того, что вы не просите, просите и не отрымливаете, тому что дренно просите, как растатить на своем прагнении. Это Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя,
Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той час Єзус і Його вучні вийшли і проходили праз Галілею. І Єзус не хотів, каб нехта ведаў, бо вучыў сваіх вучняў і казаў ім, што Сын Чалавечы аддадзены будзе ў рукі людзей і заб'юць Яго, і забіты ў воскрэсне праз 3 дні. Але яны не разумелі гэтых слоў. А спытацца ў Яго баяліся. Прыйшоў ён у Кафарнаум і, калі быў у доме, спытаўся ў іх: «Пра што па дарозе вы разважалі?» Яны маўчалі, бо па дарозе разважалі паміж сабою, хто большы. Сеўшы, ён паклікаў 12 і сказаў ім: «Калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і ўсіх слугою». Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім: «Хто прымае аднаго з такіх дзяцей у маё імя, той мяне прымае. А хто мяне прымае, той не мяне прымае, але таго, хто паслаў мяне». Гэта слова Пана. Сідайце, паважаныя. Што сённяшняе Евангелие нам гаворыць? Што хоча Христос нам сказаць гэтым урыўкам евангелічным? Паразважаем над урыўкам на пачатку. Бачым Хрыста, які праходзіць праз Галілею. Христос не хацеў ведаць, каб хто ведаў, не хацеў, каб хто ведаў, што ён ідзе, бо заўсёды, калі ён праходзіць, сабіраюцца шматлікія людзі, бо хацеў паразмаўляць, напэўна, з вучнямі. Вучыў сваіх вучняў і казаў ім пра сваю будучыню, казаў, што будзе аддадзены ў рукі людзей і заб'юць яго, і забіты ў воскрэсне праз 3 дні. Паглядзім на паводзіны вучняў. Яны не разумелі гэтых слоў, а спытацца баяліся. Чаму не разумелі, спытацца баяліся? Бо ўжо многа ходзяць блізка Езуса, але не разумеюць многа чаго. Дарагія браты і сёстры, гэта вельмі такое цікавае выражэнне, спытацца баяліся, бо вучні заўсёды, не то што заўсёды, у іх тое мышленне, якое было у іх ад нараджэння, якое прывялі да іх бацькі, іх не заставалася. Тое разуменне Месіі, хто ж такі, яны думалі, ведалі, бо уже таксама пыталіся, пан Езус пытаўся ў іх, за каго людзі мяне лічуць. Адны гаварылі прарокам, другія Янам Хрысціцелем, альбо адным з прарокаў, які паўстаў з мёртвых. Пётр сказаў, што ты Христос, гэта значыць, што ты Месія. І вось яны разумелі, што Месія, і як разумець Месію, так як іх вучылі іхнія продкі, як вучылі фарысеі і кніжнікі, яны ведалі, што Месія павінен прыйсці, але да канца не ведалі, што Месія аж павінен тое цярпець, што гаворыць Христос, што заб'юць, будзе адданы ў рукі людзей, яго заб'юць і забіты ў воскрэсне праз 3 дні. Яшчэ неяк зразумеюць, адданы ў рукі людзей заб'юць, а вось такое, што такое у воскрэснуць праз 3 дні. Вось гэтага да канца яны не разумелі, паэтаму баяліся запытацца Езуса, бо падумалі, можа яшчэ выганіць, а пра што ж яны там размаўлялі паміж сабою? Пра тое, хто будзе большы. Яны ведалі, што прыйдзе ў пэўную хвіліну валадарства Месіі, і яны, якія знаходзяцца блізка, якія пераадолелі і цяжкасці, выпрабаванні Месіі, будуць, напэўна, у валадарстве, зямным валадарстве, пра якое яны больш за ўсё думалі, займаць тую ці іншую пасаду. Гэта ж таксама і ганарова, бо нават і сёння для людзей, для гэтага света вельмі лічыцца чалавек, які мае нейкую пасаду, альбо чалавек таксама з пэўным багаццем. То есть
вось людзі, якія вялікія ў гэтым свеце. То есть не чалавек, які, напрыклад, жыве добра, які мае добрую сям'ю, які жыве так, як належыць у сям'і, можа, жыве скрамней, але вось заўсёды мяркую, што чалавек з пасадай, што чалавек багаты, вось гэта важны чалавек у гэтым свеце. Поэтому для іх таксама, для вучняў, гэта не было чужое. Памятаем, нават вучні Ян і Якуб, браты, за іх нават прыйшла заступацца іх маці і прасіла Езуса, каб яны мелі асаблівае палажэнне ў яго валадарстве, калі Езус прыйдзе да ўлады. То есть таксама до конца незразумела Езус гаворыць: ці вы разумееце, чаго просіце, ці гатовыя піць той келіх, які я буду піць? Бачым яны, што сказалі: так, гатовыя, так, прыгатаваныя. Але Христос говорит: ну так, будете піць, але вось у валадарстве нябесным, хто на якім месцы, напэўна, кажа, Айцец Нябесны мае запланавана. Далей бачым, што Езус, вучні маўчалі, бо не ведалі, што адказаць, калі Езус запытаў, пра каго гаварылі, а Езус ведаў. Ён затым прыводзіць, сабірае каля сябе 12 і дае як прыклад дзіця, гаворыць: вось як не станеце, як гэтае дзіця, не войдзеце ў нябеснае. Калі хочаце быць вялікімі у нябесным валадарстве, вы павінны быць апошнімі ў гэтым і быць слугою. Дарагія браты і сёстры, тут у гэтым выпадку мне прыходзіць на думку вобраз святой маткі Тэрэсы з Калькуты, якая вось паказала служэнне, вялікае служэнне, служэнне самым бедным, служэнне людзям, якія былі грамадствам адкінуты, якія ўвогуле, пра якіх ніхто не гаворыць, якія ўвогуле не лічацца ў гэтым свеце, якія валяюцца, паміраюць на сметніках, можам сказаць, у поўным сэнсе гэтага слова, грамадства. Яна сабірала гэтых людзей, яна мыла гэтых людзей, яна даглядала нават, як бы давала гэтым людзям дастойна памерці, не на сметніку дзесьці, адкінутымі грамадствам, але дастойна, ў дастойным месцы, дзе яны маглі зайсці нават з гэтага свету, хаця бы настолькі, дарагія браты і сёстры. Гэта таксама, знаеце, гэта вельмі важна, калі чалавек зыходзіць з гэтага свету і ў дастойным месцы, ці то дагледжаны, ці, як мы гаворым, ці то задбаны гэты чалавек. Крыўдна тады, калі чалавек прапрацаваў усё сваё жыццё, выхаваў дзяцей, а прыходзіцца і не толькі аднаму паміраць нават, але паміраць у былі якіх сітуацыях, бо выгадаваў дзяцей, якія вялікія ў гэтым свеце, якія маюць грамадскае палажэнне вялікае, маюць уладу пэўную, маюць таксама багацце, а бацькі за бацькамі не дбаюць, за бацькамі не глядаць. Як жа ж многа такіх людзей ёсць сёння ў сённяшнім свеце. Так вось, бачым тую сітуацыю, у якой знаходзіцца і Христос, і знаходзяцца вучні. Паставім сабе пытанне, што ж вучні найперш бачылі ў Хрысце? Напэўна, яны бачылі вобраз, які мы бачым, вобраз Хрыста. Мы ўглядаемся на прыгожыя абразы Езуса Хрыста, сэрца Пана Езуса, ці яшчэ іншыя абразы, уздыхаем, просім дапамогі, міласэрнасці для нас. Мы глядзім на крыж, таксама уздыхаем. Але, дарагія браты і сёстры, першае, што мы бачым, гэта вобраз. Але заўсёды, калі мы бачым вобраз, гэта, як кажуць, мала гэтага, ад гэтага і не залежыць нашая вера. Але што гэты вобраз для нас значыць? Што было гэтым вобразам? Чаму гэты вобраз нас павучаў? Езус Христус, як асоба, ці верым, што Ён жыве, ці верым, што Ён сярод нас. То есть у гэтым заключаецца не толькі, бо сёння людзі бачаць вобраз Езуса Хрыста, а далей вобраза не адыходзяць у жыцці. Думкі далей вобраза Хрыста
не ідуць. Яны не ведаюць пра Хрыста, яны ведаюць адно, што гэта Христос, а пра яго жыццё, пра Евангелие Езуса Христа, як ён жыў, уже пра гэта не ведаюць. А тым больш, чаму ён павучаў. Не ведаюць часамі, троху разумеюць, гледзячы на крыж, чым скончыў Езус Христос. Памёр на крыжы, а пра воскресенне тоже цяжкавата задумацца чалавеку. Мы ведаем, бачым паміраючага ці мёртвага чалавека на крыжы, і можа дастаткова, і можа толькі столькі ведаем пра Езуса Христа. То есть выйсці толькі з вобраза, паверыць у прысутнасць Христа сярод нас, паверыць у яго прысутнасць, гэта вельмі важна. І ў Божым слове, як я неаднаразова казаў і вучыў, што дзе прысутнічае Езус Христос сёння, і ў сабранні вернікаў, і ў найсвяцейшым сакраменце, дзе Езус прысутнічае, бачым і матэрыяльна, і духоўна прысутнічае Езус Христос. Паверыць у прысутнасць Езуса Христа, а затым паверыць ува ўсё тое, што Езус Христос казаў. Паверыць у тое, што Езус Христос вучыў, як мы павінны жыць, як мы павінны прайсці па гэтай зямлі згодна з яго вучэннем, каб калісьці апынуцца там. Бачым, Христос вучыць, калі хочаце быць вялікія, кажа, будзе, калі хто хоча быць першым, няхай будзе з усіх апошнім і ўсіх слугою. Вось гэта вялікасць у перспектыве нябеснага валадарства, гэта вялікасць у перспектыве хрысціянскага жыцця. Хай будзе ўсім слугою, каб зразумелі ўсе, у чым жа знаходзіцца вось гэта вялікасць Езуса Христа, вялікасць Божа, вялікасць для валадарства нябеснага, вялікасць у перспектыве вечнасці. І вось цікавае павучэнне сёння гаворыць для нас святы апостол Якуб пра вялікасць, што абазначае паверыць у Езуса Христа, быць прыпадобніцца да Езуса Христа. І вось кажа святы Якуб апостол: дзе зайздрасць і сварлівасць, там безладдзе і усякая ліхая справа. Дзе зайздрасць і сварлівасць, паглядзіце, задумайцеся, там безладдзе і усякая ліхая справа. Вось гэтыя словы адказваюць нам на многія пытанні ў нашым штодзённым жыцці, у нашых сем'ях, у нашых адносінах паміж людзьмі, у нашым грамадстве, у адносінах паміж дзяржавамі рознымі. А мудрасць, якая прыходзіць звыш, мудрасць, якая прыходзіць звыш, не мудрасць гэтага свету, якая прыходзіць звыш ад Бога, найперш чыстая, потым міралюбная, лагодная, пакорлівая, поўная міласэрнасці і добрых пладоў, бесстаронняя, некрывадушная, а плод справядлівасці сеюць у спакою тыя, хто чыніць спакой. Вось паглядзіце, як Христос кажа, як апостол павучае, якімі павінны быць хрысціяне. Адкуль, кажа, у вас войны і змаганні? Вось гэта сёння адказ на сённяшняе пытанне, на пытанні сённяшняга света, бо адкуль у вас войны і змаганні? Не інакш, як з прагненняў вашых, якія змагаюцца ў частках целаў вашых. Прагнеце, а не маеце. Забіваеце і зайздросціце, і не можаце атрымаць. Змагаецеся і ваюеце. Не маеце з-за таго, што вы не просіце. Просіце і не атрымліваеце таму, што дрэнна просіце, каб растраціць на свае прагненні. Вось адказ на тое, што кажа сёння Христос, у чым залежыць служэнне, у чым залежыць быццё хрысціянам. Поэтому, дарагія браты і сёстры, няхай сённяшняе Божае Слово, якое пачулі, будзе для нас такім натхненнем, што мы бачым у жыцці не толькі вобраз Езуса Христа. Мы бачым, але стараемся, дзякуючы гэтаму вобразу, пазнаць жыццё Езуса Христа, пазнаць яго святое вучэнне. Для чаго гэта ўсё робім? Для таго, каб практыкаваць яго, каб прыпадобніцца, каб быць калісьці разам з ім у нябесным валадарстве.
Амен. Вызнаем нашу веру, веру одиного Бога, Бога соправду. да нашага нябеснага Айца, праз пасрэдніцтва Яго мілаванага Сына, узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святога Айца, каб яго аўтарытэт быў моцнаю падтрымкаю для людзей, якія шукаюць праўды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў нашай краіны і за кіраўнікоў іншых краінаў, каб яны кіраваліся прынцыпамі справядлівасці і дабра. Цябе просім. Молімся таксама за людзей, ад якіх залежыць спыненне войнаў. Молім святло Духа Святога для гэтых людзей, для іх. Няхай, каб спыніліся войны, каб надышоў час спакойны. Цябе просім. Молімся за людзей, якія шукаюць праўды, каб яны знайшлі яе ў Езусе Хрысце. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, якім пагражае развод, каб яны знайшлі дапамогу ў Хрысце, які благаславіў іх сужэнства. Цябе просім. Молімся і просім Бога за вайскоўцаў, каб, выконваючы свой абавязак перад Айчынай, яны не забывалі пра свае рэлігійныя абавязкі. Цябе просім. Прашу Хрыста Пана аб нябесным валадарстве для Рамана Судніка, для Рамана Казацкага, для Вікторыі Лабун. Цябе просім. Малю таксама за ўсіх нашых ахвярадаўцаў. Нехай Пан Бог благаслаўляе іх працы, благаслаўляе іх працу таксама. Нехай Пан Бог усемагутны благаслаўляе тым людзям, якія стараюцца, якія працуюць пры нашым касцёле, пры нашай парафіі. Пан Бог благаславіць нашым усім учынкам, усім раскопкам нашым, якія мы вядзём, дзе быў стары касцёл. Цябе просім. І прашу таксама міласэрнасці Божай і дапамогі Божай для усіх людзей несправядліва асуджаных, для пакрыўджаных, для ахвяраў стыхійных бедстваў. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных у імя Пана, каб нашая вера ўсё больш умацавалася і прыносіла трывалы і прыгожы плён. Цябе просім. Пачуй, Пане, нашыя малітвы і дапамажы нам выконваць Тваю волю ў штодзённым жыцці праз Хрыста, Пана нашага. Амен. На геах
Молитеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, а і Отець усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Милосердний Боже, ласкаво прийми дари свого люду, учеников у найсвятейшем сакраменте. Мы отримали ласки, яких сыновним довером прагнем, праз Христа Пана нашего. Амин. Паган з вами, І з Духом Твоїм. Угору серці, У снозі до Пана. подякуєм Пану Богу нашому. Годного і справедливо. За правди годного та і справедлива, слушна і збагавенна, каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче, всемогутний, вічний Божа, праз Христа Пана нашего, бо Он з літості до грешного чоловіцтва народився з Панни Марії, праз свою муку на крижі визволив нас від вечного і смерті, а праз своє з мертвих повстання дав нам вічне життя. Тому з аньолами і арханьолами і з усіми святими ми обвіщаємо Твою хвалу разом з ними, скликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей, Осанна на вышинях, благословленный той, хто приходить у ім'я Пана. Осанна на вышинях. Соправди, Боже, Ти святий, справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную моцию Духа Святого, Ты все оживляешь и освещаешь, и неспынно сбираешь народ свой, ка во до сходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос у воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего эти дары, які ми принесли Тебе на ахвяру, каб сталися яны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, коли був видадений, узяв хліб і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його все, бо это есть келих крови моей, нового і вечного заповіту, якая за вас і за многих буде пролита, для отпущення грехов. Это чините на мою память». Это великая таємниця веры.
Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне ў неба ў шэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыі, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мученикамі, са святымі арханёламі Михалом, Рафалом і Габрыэлем, са святым Казімірам і благословленым айцом нашим Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугою Тваім, папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваей волі стаіць перад Табою. О, добры Ойче, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Твае дышоў з гэтага свету. Міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваей хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі добротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойче усемагутны, у єдності Духа Святого уся пашана і хвала, праз усе веки і вечные. Амин. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твоего владарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с Тобою и с Духом Твоим. Супокой с Тобою. Это поеднание тела и крови Пана нашего Иисуса Христа, нехай да поможет нам прямаючи. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся
ось баранок Божий, ось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшов до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Я добрый пастырь, и ведаю моих овечек, и мои овечки ведают меня. Тіло моє Ах, вера з любові узяла.
Боже наш Ойче, заўсёды падтрымлівай Тваёю дапамогаю тых, каго ўзмацняеш сваім сакраментам, каб мы, дзякуючы таямніцам, у якіх удзельнічаем, спазналі ў нашым жыцці плён адкуплення праз Христа Пана нашага. Святый Арханёле Михалія, беражы нас у змаганні. Сядьте, коли ласка, дорогие братья и сестры. Душпастерские объявы 23 вересня, завтра в понедельник, успомин святого Пио с Петральчины, святера. 27 вересня, пятница, успомин святого Винцента де Поле, святера. Святая имша у нас у понедельник, середа 19 годин. Так само у пятницу есть у 9 и у 19 святая имша, а второк, четверг у 9 годин, суббота у 9 и 19. Будзе больш падрабязней падана расклад святых імшаў на працягу тыдняў у нашым чаце у вайберы. Чаму не заўсёды аднолькава? Таму што камусьці добра, як записваюць інтэнцыі ў 9 раніцы, камусьці ў 19. Але 19 гадзін у нас будзе яшчэ до конца верасня, потом будзе 18 гадзін святая імша. Толькі ў суботу застанецца 19. Я таксама узгадваю, што 5 числа у Магілёве адбудзецца ружанцовы кангрэс. Асабліва сколкаў ружанцовых прадстаўнікі павінны паклапаціцца, падумаць, каб хоць нейкіх дэлегатаў на гэты ружанцовы кангрэс, які адбываецца штогод у Магілёве, в прошлым годзе таксама былі, і ў гэтым годзе пастараемся паехаць туды, каб удзельнічаць, паразважаць над таямніцай малітвы святога ружанца. Я хочу таксама ўзгадаць, што абавязкам бацькоў з'яўляецца рэлігійнае выхаванне дзяцей. Дарагія бацькі, бабулі, дзядулі, парафія стараецца і за гэта таксама фінансава стараецца, бо мы таксама, што прыезд сястры, якая вучыць, мы її аплачваем за гэта, стараецца, каб дзеткі нашыя мелі нейкую рэлігійную адукацыю, пазналі, пагэтаму карыстайце вось гэтай магчымасці. Гэта вельмі добра, каб дзеці зналі пра Бога, каб верылі ў Бога. Калі ласка, натхняйце, дзе католікаў, убачыце блізкіх, знаёмых, каб прыходзілі дзеці на рэлігію. Это вельмі важна, бо потом і будуць і хацець, каб прыйшлі, а павырастаюць і па-рознаму аднясуцца да сваёй рэлігійнай адукацыі. Паэтаму заклікаю. Наперадзе таксама будзе падрыхтоўка да бежмавання ў гэтым годзе. Усіх, хто не быў бежмаваны, будзе такая падрыхтоўка, абавязкова заняткі. Заняткі ў гэтым годзе будуць праходзіць па суботах. Расклад ёсць у супольцы вайбера і на дошцы аб'яваў. Калі ласка, пацікаўцеся раскладам заняткаў. Я хочу шчыра падзякаваць усім, хто прыносіць кветкі на упрыгожванне алтара, але таксама дзякую шчыра тым жанчынам, якія прыйшлі на раскопкі нашы, каб скласці дошкі. Такая праца, цэлы дзень даволі такая жмудная праца, няхай Пан Бог благаслаўляе. Мы працягваем далей раскопкі, мы амаль што завяршылі. Зараз даследаванне зрабілі ўсяго гэтага аб'екта нашага. Трэба, ёсць асноўная мэта вось гэтых раскопках, што адкапалі, трэба закансерваваць. Напэўна, хто мае магчымасць прыходзіць сабіраць цэглу, каб сабраць максімальна больш цэглы,
вось куды гэтую зямлю яшчэ падумаем, можа часць сюды прывезем, засыплем часць вось гэтага самага кар'ера, вось гэтага рова, які есть блізка нашага касцёла. Но нейкім чынам прыйдзецца вывезці, гэта таксама будзе троху каштаваць усё. Ну, але на сённяшні дзень галоўная мэта нашага ўсяго гэта кансервацыя раскопкаў, кансервацыя тых сцен і таксама палажыць зверху так называемы нулявы цыкл, дзе будзе падлога калісьці ў капліцы. Тым добра, што вось на гэтым месцы будзе капліца, што фундаменты у добрым стане касцёла, гэта ўжо вялікі плюс. Вы разумееце, зрабіць фундамент для будынка, а таксама паглядзіце, вось падвальны частка гэтага будынка, таксама сцены у такім задавальняючым стане, таксама троху трэба рамантаваць, троху трэба іх узмацняць, але ў такім задавальняючым стане знаходзіцца. То есть, як будаваць капліцу на гэтым месцы, гэта толькі ўжо пасля, як кажуць, падлогі, але там яшчэ вельмі шмат, конечно, працы. Ну, будзем рабіць пока праекты. У ларку ёсць часопіс «Наша вера», можам набываць, каб пазнаваць, паглыбляць нашу рэлігійную адукацыю самых сябе. А зараз прыміце Божае благословление. Я яшчэ тоже хочу падзякаваць вам за ваши ахвяраванні, якія вы складаеце на касцёл, і узгадаць, што ў гэтым годзе у нас яшчэ запланавана, і я дамовіўся з нашымі ахвярадаўцамі, што дапамогуць нам усе ганкі, усе крыльца, якія есть у касцёле, дарабіць, каб яны былі уже ў стане такім добрым. Гэта вельмі добрая такая навіна. Гэта таксама шмат сродкаў фінансавых, але нам парафіі сказалі, што я размаўляў, говорю, ладно, вы ўжо самі як-небудзь гэты вітраж дарабіце. Пагэтаму я буду ўдзячны за ўсякія вашыя ахвяраванні на вітраж, на работу вітража, бо мы зрабілі раму, мы купілі шкло, работа сама каштуе, вот вітражыст захацеў, даволі дорага. Гэта не будзе, конечно, быстро роблен некалькі месяцаў, 5,7 тысяч долларов. Гэта вельмі дорага, але у нас сёння все такое дорогое, страшное, что зробіш. А зараз прыміце Божае благословление. Пан з вами і з Духом. Нехай вас благословляе Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуємо Пану Богу. Поміяні наш чудотворця, став міжний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Поміяні наш чудотворця, став міжний оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Поміяні наш чудотворця, став причиною оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Божа, Ты прославляєш життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і отданным служенням поширали сярод братоў і сясцёр познание імя Твоего святого, обвящаючи Слово Твое и уделяючи святые сакраменты. Одари лаской хвала алтара слугу Твоего отца Фабіяна, заступника Столпецкого, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки владарства небесного на землі і обороняє нас і нашу Отчину від нападків злого духа. Раз Христа, Пана нашого. Amen.
безгрешная, непереможная в змаганні, з'їжджаєш ти стародавнього змія, тобі без конца довіряєм, тобі без конца довіряєм, тобі без конца довіряєм. Марія, ти королева анgelов, безгрешная, непереможная в змаганні, з'їжджаєш ти стародавнього змія, тобі без конца довіряєм, тобі без конца довіряєм, тобі без конца.